Шмат абмеркаванняў пра тое, што адбываецца ў краіне, але разуменне ад гэтага не павялічваецца. Разумення не так ўжо і шмат. А напэўна, все ж таки варта паспрабаваць зразумець, што ў нас у краіне адбываецца. І пра гэта мы сёння гаворым з журналістам з Гродна Анджэем Пачобутам. Прывітанне, Анджэй. Добрый день. А як атмасфера грамадская у нашым найбольш, напэўна, актыўным палітычна горадзе абласным Гродна? Ну, я думаю, что атмосфера не надто адрозніваецца от того, что у сярэднім по краіне. Ну, по сутнасці, цяпер мы назіраем вось такое закручванне вельмі моцных гаек. Вельмі шмат людзей з Гродна таксама з'ехала за мяжу. Вось, шмат людзей было арыштаваных, шмат людзей сядзіць у турмах. Вось. Ну і, безумоўна, гэта ўплывае на такую атмасферу. Ну, з аднаго боку мы бачым як бы вот эту актывізацыю рэпрэсійнай дзейнасці і прапагандысцкай уладаў. З другого боку мы бачым, што настрой по-ранейшаму не прыняццю Александра Лукашэнкі і перакананасць у тым, што все ж таки ён прайграў выбары і сілай утрымаў уладу, вось, яно не змянілася, вось, але разам з тым ёсць свядомасць таго, што сіла на баку Лукашэнкі. Ну, это, здаецца, мы разумеем, але прайшло паўгады, больш за паўгады, і рэжым захоўвае сілавым чынам сваю ўладу. А мы, як былі вось такія расцярушаныя па пратэстах, так і засталіся. Пошук куклаводаў, якія зацеялі там сілавікі, пра якіх заўсёды кажуць ідэолагі, да? Ну, марная справа, бо ніякіх куклаводаў няма. Гэта такі выбух па ўсіх кропках краіны. Это вы праўду кажаце, што няма падзелу там на захад ці ўсход і так далей. Усе незадаволены. Але як гэта незадаволенасць гэтую перавесці у актыўную форму, у актыўную фазу, каб нарэшце мы спынілі ўжо гэты рэжым? Ці вось ёсць нейкія настроі у гародні, каб неяк сканцэнтравацца, сабрацца, быць гатовымі да паўнавартаснай бойкі і змагання? Ведаеце, тое, што мы цяпер, прынамсі я кажу пра свае адчуванні, вось як я бачу настроі ў грамадстве, тое, што мы цяпер назіраем, гэта наступствы неўдалага бунту ў турме. Вось, калі у турме быў бунт і ён не прынёс перамогі, то умовы утрымання значна пагаршаюцца. Вось, і мы цяпер мы сутыкнуліся з тым, што умовы утрымання пагоршыліся. Рэжым значна больш закруціць гайкі, таму што так, як да 9 жніўня, ўжо не трымаецца у Лукашэнкі. Тады ўсё ж такі ён апіраўся на пераканання, што значная колькасць грамадства ўсё ж такі яго падтрымлівае. І гэта таксама было тое, што разброівала ўсе пратэсты. Было такое перакананне, што большасць за Лукашэнкам, і все. Вось. Тое, што сталася пасля, показала, што гэта быў міф, што за Лукашэнкам не была большасць. Але іншым міфам было тое, што вось выйдзе там, не ведаю, 100 000, 200 000 на вуліцы, і там сілавікі перайдуць на бок народа, альбо таксама была папулярная тэза, што калі большасць прагаласуе супраць Лукашэнкі, калі сфармуецца вось эта новая большасць крытычная да Лукашэнкі, то яго ўлада абрынецца. Вось, жыццё показала, што гэта наіўны падыход быў, што 26 год будавалася піраміда, чыноўнічая сілавая піраміда, і што гэта, калі раней вось гэту піраміду сваёй харызмай утрымліваў Александр Лукашенко, вось, то цяпер гэта піраміда настолькі моцная, што фактычна яна палітыка, які вельмі непапулярны ў краіне, утрымлівае пры уладзе. Што можна з гэтым рабіць? Это дастаткова складанае пытанне. Тут мне падаецца, што з аднаго боку, калі казаць пра перспектывы, то мы бачым істотнае пагаршэнне сітуацыі эканамічнай, мы бачым рост цэнаў, і відавочна, што гэта сітуацыя будзе і раней пагаршацца. І цяпер сітуацыя, яна нагадвае такі, умоўна кажучы, пажар на балоце, што дымок ідзе, унутры
гарыць, а знаружи ну не відаць. Вось, ну, нема пратэстаў таких буйных, нема акцый, вось, шмат міліцыі, здаецца, што все як бы под контролем. Але калі нейкі триггер будзе, не ведаю, эканамічны, не ведаю, палітычны, не ведаю, знешні, таксама можа быць, калі, напрыклад, у падзеі ў Расіі у нейкім рэчышчы пойдуць, то Беларусь вельмі хутка можа ізноў стацца, вось, вярнуцца да тых гарячых жнівняцкіх падзеяў, якія былі. Это вельмі хутка можа наступіць. І гэтага менавіта цяпер баіцца Лукашенко. Ну, а вось тое, што тычыцца палітычнага плану нашых пратэстаў ці рэвалюцыі, ці ёсць нейкая зацікаўленасць тым, што робіць там нацыянальнае антыкрызіснае кіраванне Латушкі, там штаб ці клуб Ціханаўскай у Вільні, каардынацыйная рада. Ну і вось зараз сёння пачынае працу сваю сход, платформа, які сабраў абраных нібыта, хоць там невялікай колькасцю 90 тысячаў прагаласавалі, але ж тым не менш это нейкія людзі з паўнамоцтвамі. Вось да гэтых палітычных цэнтраў ёсць нейкае стаўленне ў гарадзенцаў? Цікавасць да іх? З аднаго боку, ну, калі мы кажам Ціханаўская, і калі, значыць, яна наведвае, сустракаецца, яе бачаць, то, безумоўна, мне падаецца, што ў яе дастаткова, ну, трывалы вось гэты аўтарытэт, які быў збудаваны, ну, падчас выбарчай кампаніі, пасля выбарчай кампаніі, што ён все ж таки трывалы, вось. І, ну, вось усе гэтыя сустрэчы заходніх лідараў, яны таксама надалі ёй пэўную вагу ў вачах беларускага грамадства. Але разам з тым, як бы, ну, людзі чакаюць нейкага героя, але гэта ўжо нагадвае тое, што было до 9 жніўня. Тады таксама чакалі нейкага героя, і это чаканне 26 гадоў працягнулася. Вось, ёсць такія настроі, якія, ну, таксама ўлада агучвае, што зіма ваша, весна наша. Гэта слынны лозунг салідарнасці з часоў вайсковага становішча, але мне падаецца таксама, як тады гэты лозунг не спрацаваў, таму што, ну, зіма была ярузельскага, і весна таксама была ярузельскага. Таксама не факт, што на Беларусі таксама здарыцца, таму што все ж таки непагода з'яўляецца триггерам гэтай сітуацыі. Калі, кажу, будзе, ну, альбо унутраны, альбо знешні триггер, тому што, ну, вот калі параўноўваць сітуацыю з Польшчай, вось, сапраўды у там 80-е гады Салідарнасць бы выйграла любыя свабодныя выбары, але вольных выбараў там не было. Былі затое у 81-м годзе рэпрэсіі. Вось. Але пасля дэмантаж савецкай сістэмы і знешні вось гэты такі, ну, не ведаю, сквозняк, вось які быў, ён моментальна прывёл да таго, што ў 89-м годзе камуністы страцілі ўладу. Вось, гэта быў прыклад знешняга такога вось сквозняка, які выклікаў просто дэмантаж таталітарнай сістэмы. Ну, той штуршок, да. Што у нас будзе, ну, я не ведаю, я не маю адказу, але я перакананы, што павінна быць прычына, якая выкліче вось, як бы, ну, такія вось якасныя змены внутры і піраміды ўлады, і змабілізуе грамадства. Ну, для мяне все ж таки вось гэтыя падзеі, якія адбыліся, яны аптымістычныя перш за ўсё тым, што все ж таки, ну, грамадства хоча свабоды. Грамадства разумее, што сённяшні стан ненармальны, і яно вельмі стамілася. І гэта, ну, пэўны канец лукашэнкаўскай сістэмы. Вось глядзіце, польская сітуацыя, нават калі абрынуўся Савецкі Саюз, апірышча рэжыму ярузельскага, польская сітуацыя скончылася перамовамі, круглым сталом паміж удзельнікамі салідарнасці, апазіцыі і так далей, і рэжымам ярузельскага, які ўсё яшчэ трымаў і армію, і паліцыю, і ўсё там, усе дзяржаўныя інстытуцыі. І калі мы зараз прапануем, там хто прапануе, хто адмаўляецца, што ўсё павінна скончыцца уздымам пратэсту і з гэтай нагоды перамовамі паміж палітычнымі лідарамі пратэстаў і рэжымам. Перамовамі пра, ну, прыкладна пра тое, пра што быў круглы стол у Польшчы, то бок аб часовым урадзе і свабодных выбарах.
Так, гэта адзін са шляхоў, але мне падаецца, ну тут трэба памятаць, кім з'яўляецца Лукашенко і яго ментальнасць. Мне падаецца, што акрамя польскага прыклада ёсць яшчэ прыклад Китая, вось, дзе пратэсты былі крывава падаўлены і дыктатура трывае па сённяшні дзень. І мне падаецца, што для Лукашэнкі прыклад Китая больш пераканаўчы, так Но бы я кажу сказаў. про прыклад для нас. Да? Кітай далёка, Венесуэла таксама не лепшы прыклад. Усё ж таки Польшча для нас і блізкая краіна, і прыклад блізкі, мне падаецца. І арыентавацца можна на развіццё падзеяў менавіта нейкім такім чынам. Ну, безумоўна, што у той момант, калі будзе, тому што ў Польшчы у адрозненні ад Беларусі была створана вот этой падземнай салідарнасцю такая моцная як бы лідарская эліта, а сімвалем яе быў Валенцыя. І было вядома, з кім улада павінна дамаўляцца. Вось, калі яна дамовіцца з салідарнасцю, умоўна кажучы, то солідарнасць прадстаўляе вось гэтае польскае грамадства на той момант. Перакананне гэта было. Вось. І сапраўды, што калі вось адным з вынікам гэтых рэпрэсій, гэтага таких вось чорных месяцаў, я маю надзею, што месяцаў у гісторыі Беларусі стане вось это фармаванне ўсё ж такі контрэліты з выразнымі лідарамі, з тымі, каго ўсё ж такі грамадства готова слухаць, то крок у кірунку, ну, прынамсі, шансаў на тое, што раней ці пазней улада будзе вымушана дамаўляцца менавіта з гэтымі лідарамі, таму што яны ўсё ж такі рэпрэзентуюць грамадства, і грамадства ім давярае, вось, то гэта будзе крок у кірунку развіцця падзеяў так, як гэта было у Польшчы. І яшчэ адзін момант. Усе ведаюць Валенцу, але, напэўна, да яго ставіліся прыкладна так жа, як да Ціханаўскай, там, хатняй гаспадыні ў нас. Ну, як можа электрык кіраваць краінаю? Але разам з Валенцыю, з электрыкам, з падземнай салідарнасцю былі КОС-КОР, былі групы інтэлектуалаў, дзеячоў культуры і так далей, да, якія былі не контрэлітай наўпрост з вось рэжыму там перайшоўшыя, да? А гэта было паўстанне вось менавіта свядомых грамадзянаў, якія ніколі не займалі там дзяржаўных пасадаў, але яны распрацоўвалі праграмы, прапановы, стратэгіі дзейнасці салідарнасці. І ці ёсць адчуванне такое, што і ў нас нешта падобнага кшталту можа быць? Ну, у нас, безумоўна, робяцца спробы, каб так у гэтым кірунку і рухалася сітуацыя. Ну, бачна, вось гэта актыўнасць за мяжой. На жаль, яна адбываецца за мяжой, таму што як бы, ну, умовы такія, што альбо ты тут у турме сидзіш і нічога не робіш, альбо, ну, Ціханаўская за мяжой, яна ў стане нешта, прынамсі, рабіць. Вось. І мы бачым гэтую актыўнасць. З іншага боку, як бы, ну, не ўсім гэта падабаецца. З іншага боку, напэўна, улады хочуць, ну, яны не хочуць, каб стварылася вось гэта контрэліта. Яны заўсёды лічылі, што вельмі добра, што няма апозіцыйнай эліты, што фактычна удаецца лідараў як бы, ну, маргіналізаваць. Тых асобаў, якія з'яўляюцца лідарамі, могуць стаць патэнцыйна лідарамі не толькі для апозіцыйных груповак, але, ну, у шэршым кантэксце для народа, што іх удаецца дыскрэдытаваць, маргіналізаваць, ну і пасадзіць у турму ў скрайным выпадку. Я думаю, што і па-ранейшаму улады будуць рабіць свае захады, але калі, ну, грамадства, калі эліта, яна будзе ўсё ж такі выцягне свае внёскі зробіць з таго, што адбылося ў краіне і з гэтых 26 гадоў змагання з Лукашэнкам, ну, то мне падаецца, што ўсё ж такі варта там свае прыватныя неяк амбіцыі абмежаваць. Дзякуй. Сапраўды, сёння, калі мы разглядаем нашы пратэсты, нашы грамадскія падзеі, трэба ўглядацца і ў масавыя працэсы, і ў тыя невялічкія, можа быць, працэсы, невялічкія групоўкі, якія могуць надаць масаваму руху пэўны сэнс і натхнення да перамогі. Маім госцем сёння быў журналіст Гародні Анджэй Пачобут, і я, Владзімір Мацкевіч, развітваюся. Да наступных сустрэчаў.